крупным планам трэба паказаць. Рэп-выпуск. Гэта вось мы па гарадах катаемся. А мы, дарэчы, дзе? Самі прыехалі ў Маладзечна! Ну, а тут вон 2 шага. Там. Все близко, все круто, все классно. Квиточек на выставку. Молодечно, 10:51. Да? Блин, не понятно. Уяви, мы с тобой вдвох поедем. Все просто такие, а мы все проспали. До верхнего антициклон, черговая проверка, и я не ехала, лезу мерки твою Йо, это рэп-выпуск про Молодечно, и мы катимся на гэтым цягніку. У меня с собой есть заплечник и... Ваня, ты штосьці пераблытаў. Ніколі такого не было. Я еду ў Маладзечна, я нарадзілася ў Маладзечна, але я не была там ужо даўно, як мінімум з мінулага лета. Нічога не ведаю пра Маладзечна, акрамя таго, што там была ці ёсць трыумфальная арка, аквапарк і вакзал. Але падаецца, у кожным маленькім беларускім горадзе ёсць сваё рэп-камьюніці. Вось, я спадзяюсь, што ў выніку яна скажа ісці ў аквапарк. Я чакаю сустрэць як мага менш маіх знаёмых са школы і як мага больш маіх іншых знаёмых. Ну, я менавіта еду, каб паглядзець на паркур. Йоу! Праці асаблівасць Маладзечна ў тым, што ў ёй захапаўся стары цэнтр. Ён знаходзіцца за мастом, калі ад вакзала ісці. І да 60-го ж года Маладзечна была абласным цэнтрам. І вось гэты сучасны цэнтр будавалі як абласны. І поэтому там такі размах даволі адчувальны. Гадоў 10 у Заслаўлі жывем, только до бацькоў прыязджаем. А так я просто збіраю кучу звестак там пра Маладзечна. Ніяк не допишу книгу краязнаўчую какую-нибудь. То, что Маладзечна нет, важно? Да, это ж мой сайт. Ага. Там трэба нешта написать, да. И, в принципе, мне падабаецца, что оно вот такое, как это, старога не руйнавалі. Як там Мінск, напрыклад, там весь центр стары под нож и новое побудовали. У нас можно пройтись так по историчной линии от старого до нового. Вот это, да, нарастая слоями. Ну и в принципе, такие просторный город, такой солнечный. Не дарма его в этом 90-е называли городом солнца. Ідзем на дах крутой жанчыны, якая там з'яўляецца сімвалам Маладзечна. Вось такая выява, і 1388 год, гэта год, калі першы раз узгадваецца Маладзечна. І там што-то было, нейкі хтосьці на кагосьці напаў, і там каля замка Маладзечнскага была нейкая бітва. Яна на ўсіх магнітах знаходзіцца як сімвал Маладзечна. В маленьком городе я будто бы заперти и ботинки на проводе и на улице. Гэта вось галоўны бульвар, Бродвей, ці штось такое. Тут все гуляюць, тут як бы ўсё жыццё. І гэта цэнтр горада, які пабудаваны ў 50-х годах. Ну, мы зараз ідзем на піцу. Не на піцу. Мы едем по піцу у пиццерию «Пингвин». Давайте, я знаю, что Мы берем то, что позднее. Let's go. Семейное барбекю. Семейный бабик. И дядя Жора. Сегодня у нас знижка, потому что суббота. Просто дядя Жора, блин. Это дядя Жора. Разошелся по руках. Ну мы потом что-нибудь скажем обовязково. Кали поедим. Вот было. Вы памятаете, что было, да? Что было и что стало? Сморгонское мороженое. Сморгонское мороженое. А я не снял. Я ведаю, як вона ведала і так, як вона на смак. А й вам, як піца? Останній раз, мені здається, я такою спробувала у 3 класі у школі. Все, потім таких піц не було в моєму житті.
Нормально, коробка классная. Мне больше всего сподобалося, что мы набыли 2 великих пиццы за 40 рублей. Потому что по суботах тут знижка, тому приїжджайте у суботу обов'язково, коли поїдете в Молодечну. І вона смачна. Знижка, типу, на розные. Да, я на разные пиццы кожен день. Ну, так классное место, слухайте. Да. Що, кожен день знижка? Да, кожен Наша день на разные разные пиццы. Тесто як у школьнай піцы, такое дрожжевое, не як у класічнай піцы. Але па начынках больш цікава, чым гэта школьная піца з памідорам і каўбасой. Я у школе піцу школьную-то ніколі і не ел. Чамусь я не ведаю, як це атрымалася. Але яна такая даволі домашняя, яна добрая піца. Яна, 10 з 10. За 2 рублі 37 копеек. Ці можа быць у гэтым жыцці нешта лепей. Минутка разумнай інфармацыі. Тут раней крыху далей ад гэтага месца знаходзіўся іншы касцёл, які пабудавалі яшчэ ў 20-х. І на гэта збіралі там грошы усе падрад, усе князі і все такое. Але потым яго закінулі дзесьці ў 40-х, у 50-х, і ён проста знік. Владзімір, якога мы пабачылі цягніку, якраз расследаваў тое, як гэты касцёл выглядаў раней. Фотка. Можа быць, мы вставім фотку. Тыя здымкі, якія знайшоў якраз такі Владзімір. Вось, гэта вельмі крута. Да, вельмі доўга яго увогуле не было фоток, толькі фоткі нямецкіх як бы камер зверху. Але дзесьці там у варшаўскім нейкім аўкцыёне вось гэты Владзімір знайшоў менавіта вось там дзесьці на фоне нейкага сямейнага архіва. Гэта касцёл збоку бачны, і так ён расследаваў, як гэта выглядала. Вось. І потом яшчэ вось, да, і потым яшчэ невядома, як яго закінулі, то бок у 50-е ён яшчэ быў, і там нават ёсць такія расповеды тых, хто жыў тут у 50-х, дзецьмі хадзілі на гэтую заброшку, і там это было хайповае месца. А ў 70-х уже няма нічога, мы не ведаем, хто яго разбурыў, магчыма, ён само разбурыўся. Ну что сказать? Молодец. Да, Могабай крыху закрыў галоўную дастапрыкметнасць горада, ну нічога. Гэта цэнтральная плошча, вось такая крутая, вялікая. І гэта будынак класічны сталінскі ампір. Будавалі таксама, тому што Молодечна быў абласны цэнтр, і тут павінен быць дом саветаў, што-то такое. А потым Молодечна перастаў быць гэтым цэнтрам і зрабілі політэх. Там вучыўся мой бацька і моя маці, і там яны пазнаёміліся. Вось гэты Ленін, гэта па сутнасці адзінае, што засталося ленінскага, таму што, я не памятаю, распавядала ці не, але тут у 90-х все вуліцы перайменавалі на такія беларускія назвы. Плошча Леніна стала цэнтральнай плошчай, плошча там кагосьці яшчэ стала вялікім гасцінцам. Карацей, Ленін гэта адзінае, што такое аўтэнтычна савецкае засталося ў гэтым плане. Да, гэта сам сімвол Молодечна, гэта гасцініца, але яна крыху просто уже абваливаецца. А звычайна на магніты вот гэтую гасцініцу клеіць. Вось гэтым месцам, там, дзе у нас канцэртная зала і сцэны, і все такое, у меня ёсць дзіцячы кашмар. То бок я дакладна не памятаю, што я сніла, але я памятаю, што я сніла менавіта вось гэтае месца, і мне было вельмі супер страшна. І мне вось гэта адзін з немногіх такіх дзіцячых сноў, якія я дагэтуль памятаю, і я адчуваю гэты, ну вось гэты страх, калі узгадываю, але я нават не разумею, з чым ён быў звязаны. Першая прычына гэта тое, што Молодечна з'яўляецца цэнтрам блога культурнага жыцця Вілейшчыны разам з радашковішамі. І ў 20-х гадах тут было актыўнае культурнае жыццё. Міхай Шчарот вучыўся ў Молодечнскай семінарыі, таму каб пачуць гэты вайб, нейкі такі вось раннесавецкі, можна прайсціся па бульвары, пабачыць архітэктуру мадэрновую, гэта крута. Па-другое, у Молодечна ёсць зараз крутое культурнае жыццё, і улетку тут бывае фестывалі. Я, на жаль, не могу сказаць, калі дакладна, але бывае тут вялікія фестывалі ў парку, тут шмат пасыраваць. Можна па всялякім вялікім вуліцам. Можна таксама пазнаёміцца з рознымі людзьмі, бо зараз тут даволі вялікая суполка каталіцкая і баптісцкая, і гэта ўсё людзі, якія займаюцца всялякімі культурнымі справамі. І гэта таксама цікава. Так, вось тыя самыя графіці,
типу молодечніцьке кастричницьке. Стрітфуди і так само графіті. Я можу помилятися, але мені здається, графіті зараз відновили, тому що вони не були такі яркі. Ось, вони там такі круті. Їх можна перезглядати. У всіх була фотосесія у школі така, типу. Да, да. Я вельми пасую по кольору. У мене таких фоток просто мільйон був. У меня не было фоток у школе. Меня не снимала ранее. Я існую тільки зараз. Я нащупываю звук, нащупаю искусно. Кажу, церква ось така крута. Я не веду, чи пойдемо туди, чи ні. Там внутрі, ну, вона така класична православна церква, але внутрі дерев'яний алтар так само, що круто. І коли ви цікавитеся, можна зайти. Яще мене там хрестили, фан-факт. І смак какого молодечно. Кузнечик стрекочет во влюбе пьем. Свага послана боженька. Если на звездах и нет. Я тут подкармливаю місцевих жихаров. Тепер мені треба в краму на перезарядку. Разом вон. Ты наделал. Народная творчесть, между іншим, это важный элемент белорусской идентичности, я лишу. Street art. Yep. Yeah. І ось тут, на апошнім ось гэтым доміку, раней вісела вывеска, Златовласка называлась, і гэту вывеску маляваў мой дзед. Вось, які жыў у Маладзечна, і ён шмат чаго тут рабіў, маляваў на такіх, ну, на грамадскіх асновах. Чула? Ага. Ну что, выкапываем? Конечно, выкапываем. Может, там такі скарб зараз знойдем, что больше працаваць не прыйдзецца. Если я хочу поговорить, я пишу текст. Эти строки для тебя, да ты мой свет. Ну, Маладзечна, гэта горад сонца, як вы самі бачыце. Людзі тут усе вельмі шчаслівыя. Людзі светлыя, такія адкрытыя, якія маюць шырокія гарызонты. Тут вялікіх нейкіх такіх забыткаў культурных неяк не захавалася. Ёсць старычныя такія месцы, ну, можа, менш, чым у іншых гарадах. Горад вырас у другой палове 20-го стагоддзя, такі прамысловы быў, тут многа такіх вялікіх заводаў, фабрык было. Вельмі цэлы такі пласт інжынернай такой інтэлігенцыі тут вырас. Людзей многа такіх тэхнічна здольных, але таксама і культурна здольных. Вось у 90-е гады тут же фестываль «Маладзечна 93». Сярод наших парафіянаў многа мастакоў, песняров, музыкаў. Я тут была на представлении, потому что и тут тоже все садятся на пол, типу, для такие христианские мистерии, невеличкие театральные постановки на некие подеи с Святого Писания. Я на таким была, и тут вельми прихожа было такие декорации нават зроблены. Так само было такое 90-е, что сюды приезжали люди, каб закладывать свой бизнес, маленький ці штосьці, потому что был такі мэр, он ведали Карпенко, и он вызвали от податков першие годы, насколько я ведаю. Ну и много людей приезжало сюды, каб раскрутиться, и тому так само много людей таких, якія хочуць нешта рабіць, які маюць ідэі, так само тут ёсць. Ну і самае галоўнае месца у касцёле, у царкве, гэта алтар. Вось, ну, праваслаўнай царкве, звычайна, закрыты іканастасам, да, царскімі вартамі. У каталікоў, ну, у нас, звычайна, адкрыта. Людзі бачаць, што адбываецца на алтары. Сутнасць там падобная, да, то есть два столы. Ёсць стол Слова Божага, дзе мы слухаем слова, чытанне, пропаведь, і алтар, дзе хлеб і віно становіцца целам і крывёй Хрыста. Я брат Капуцын. Не ведаю, ці вы чулі такі выраз. За нас назвалі такую форму кавы. Напой такі капучино, да, гэта ад нас. І таксама ёсць такія малпы. Таксама, если вы па-руску напишаце капуцин в гугле, то будзе малпа, не я. Да. Тут браты у нас отведаюць і кушаюць. Капуцин – гэта рэформа францысканцаў 500 год назад, то бок 1528-29 год. Там пэўныя браты сказалі, што там мы зажрались, што там мы не так, як Францішак жывём, што там мы как-то там это. Надо вылучацца к першым радыкальным ідэалам. Вось, ну яны таксама узялі і пашлі так жыць, больш прапаведаваць, больш бедна так як бы жыць. Зрабілі сабе, як у Францішка, такія больш вострыя каптуры. Ну яны называліся пустэльнікі святога Францішка, але дзеці іх назвалі капуцынамі.
Таму што па-італьянску каптура это капуччо, вы надта даўгія былі, но ім, конечно, было вельмі так ржачна, таму што дзеці капучыні. Ну і цікава, што гэтая назва, якую далі дзеці, яна прыжылася як бы цяпер афіцыйнай назве ордэна наша. Ордэн меншых братоў капуцынаў. Мы шлі да кавярні, але так апынулася, што кавярня сама знайшла нас, і зараз мы ў касцёле п'ем каву. Стоим побач з лядовым дворцом. Ну, я его называю лядовый палац, а тут написано спортивно-развлекательный центр. Я не знаю, почему так, но я не знаю. В моей голове это лядовый. Тут з цікавага адбываецца ўсё як бы спартыўнае жыццё. Тут у нас вон хоккейный клуб «Динамо». Фан-факт. Калі я читала ў дзяцінстве кніжку дзіцячую про канікулы, і там был нейкі страшны эпізод, зноў ўсё здесь страшнае, ну ладно. Я уяўляла сябе вось у гэтым палацу, потому что в детстве тут еще были дзіцячыя ёлки. На Новый год дети сюда приходили, там были какие-то развлекаловки. И тому, когда я читала книжку, там, где есть дзіцячыя развлекаловки, я уявляла себе тут. Что такое? Не это аэрохоккей. Ну, 18:45. Концерт BTS. Нагадываю, у 19:00 концерт BTS. Еще 18:45 массовое катание. Массовое катание? На чем? Ну, на коньках. Ну, зараз лето. На поглядеть? Нет, сходить можно. Молодых гэта таксама крутое месца Маладзечна. Не ведаю чаму, але ў маёй свядомасці гэта так. Гэта нейкі вялікі цэнтр, дзе працуюць усе мамы ўсіх людзей тут. Раней, прынамсі, так было. Вось, зараз ён уже больш-менш згінуты, але мы прыйшлі сюды. У нас есть трошки часу, каб схадзіць у сэшку. Вось, і мы вырашылі падзяліцца на каманды і абраць лук, які натхнёны гэтым днём у Маладзечна. І сёння яго потым ацэняць, каго лепш атрымалася. Сегодня мы збираем лук хайповага жыхара города Маладзечна. Начнем мы з широких, широченных просто джинсов. Скажи, наколькі яны падрыхтаваліся там? Не? Пожимая плечами. Короче, мы придумали, у нас есть концепция, потому что мы женщины, мы это, с концепцией. Расскажи про концепцию. У нас... Гэта чырвоныя туфлі-ботинка красовкі Bugatti. Яны даволі хайповыя. Гэта былі самыя яскравыя туфлі-ботинка красовкі, якія былі цалкам сярод іншага. Короче, у нас у аутфіце некалькі слаёў, каб адлюстраваць то, якім разнастайным можа быць гэты горад. На што увогуле, якая мэта гэтага аутфіта? Ты ідзеш? Чаму? Што мы ўвогуле, як мы вырашылі гэта рабіць? Просто ідзеш і распранаешься. Ты ідзеш і распранаешься, гэта, просто гэта наша такая ідэя. Не ведаю, як гэта звязана з Маладзечна, але ў любым выпадку. Вы можете заўважыць, што паміж штанамі і туфлі-ботинка красовкамі няма шкарпетак, але пэўненаму жыхару горада Маладзечна шкарпеткі не патрэбны. Ён сонечны, таму што Маладзечна сонечны горад. Жоўты, таму што... Так, жоўты, таму што... Як ужо сказалі, гэта горад сонейка, але праз тое, што мы сёння ўбачылі яго не зусім так, як нам распавядалі, мы вырашылі зрабіць верх такім шэрым, так. І даволі цёплым. Гэта больш падвязана пад менавіта нашу паездку, а не ўвогуле пра Маладзечна. Каб чалавек адчуваў сябе як сапраўдны кайфарык, сапраўдны бон-віван, які кайфуе ад жыцця, гуляе па Маладзечна, ёсць бургеры з піцай, п'е квас і адчуваеш шчасце сапраўдна. Для гэтага гэты лук і патрэбен. А калі ты не здольны адчуваць сапраўднае шчасце, тады і не трэба насіць такія яскравыя шмоткі. Казана. Шапка 93. И сапоги-пуги. Потому что без шапки и без сапогов, башмаков, туфлей немагчыма уявіць лук маладзечніца. Ішлі, а потым зноў шлі, і потым мы зноў шлі. І потым, карацей, дождь. Вось мы і тут. Мы все змоклі, нам захацелася кавы. У нас не было выбору, тому що дощ. Тут нема дождю, ёсць карткі, ёсць кава. Эмоцыя, калі пайшоў дощ. О, эмоцыя, калі пайшоў дощ.
Ситуация калі. Мы все еще в голове играем у мемы. Мы идем у бар, потусуемся крыху, уже темнее. Let's go. Новыя ліманады Smart Drink Fruits Fusion. Ніякага цукру, ніякіх кансервантаў, толькі натуральны склад. У лінейцы прадстаўлены 3 смакі. Палучэнне фруктовага соку, экстрактаў і спецый. Можна піць астуджаным, або падаваць як асобны безалкагольны коктейль, або рабіць міксы. Яркія смакі і філасофія, якую мы называем асалода ў складзе. У нас гэта разведка пакуль што. Мы пакуль што проста глядзім, у якім бары нам засесці і дзе нам знайсці людзей. Але зараз толькі 8, таму ці будуць яны тут. Мы былі тут. Мы былі самі тут былі. Выглядае як добры бар, але ж мы шукаем нейкую тусоўку, і яна пачнецца ўжо, калі мы з'едзем з Маладзечна, unfortunately. Таму шукаем далей. Не, ну глядзіце, нам трэба... А якой выходзіць на цягнік? У 22:30? Так. Мы можем зайсці сюды ў 22 на 30 хвілін. Тут. Это НЗ, это новое заведение, ребят. Ну, они креативные. Это концептуально. Предложили выпить, вежливо отказаться. Новое заведение. Можем зайсці даведацца, ці будзе тут што-нибудь, не? Ладно, пошли далей. Мы все вельмі рано вышли потусить, и Ну вельмі так. рано, типу, тусаваліся сёння, але сэнс у тым, што гэта можа быць трэба толькі нам. Калі мы стаялі каля Лаціна бургера, нам сказалі, што ад 9-10 тут уже будзе врушняк, але нас падманулі, таму што тут няма врушняка. Зараз 8:30. Дзе за паўгадзіны яны ўсе выпаўзуць? Сюды іх. Ну окей, ну тут штосьці больш жывое, чым у іншых месцах. Быццам бы. Тут нейкі квіз. Блин, насамрэч гэта класна, што ўвогуле такое праводзяць, таму просто бар далі, тыпу зайсці на нейкае мерапрыемства, гэта класна. На той самае перакрыжаванне, на той самы светлафор, які мы пераходзілі разоў 6 сёння ўжо, і мы выпадкова на яго трапляем зноў. Потому что это самое важное сердце Маладзечна. Я не хотел тебе писать, что пишу снова. И все, что было. Паглядзі, які тут вайбік. Прыгожа як. І зусім тут месца немало. А тут нема, тут покушаць увогуле нічога няма. Дзе тусавацца у Маладзечна? І як? На Бермуде. На Бермуде. Чым тут падабаецца? Што тут? Атмосфера. Добро. Люди приятные. Или не тут, то где якія ще есть пляцоўкі? Есть еще мезонин, Black Fox, Blues. Але все равно чамусьці вы сёння тут, значит тут лепей? Конечно. Да? Я к своему любимому бармену пришел. А як барменку пишуть? Юля. Юля. Вітанки, Юля. Калі вы глядзіце. Вось она там. Чым вам тут падабаецца? Вы тут, в принципе, живете все жыццё? Конечно. Конечно. И не хочете в Минск переезжать? Нет. Все подобается, все круто? Конечно. Это ж Маладзечна. Как оно... Как тут что-то может не нравиться? Это же Маладзечна. Минск это просто вот... Людей много, 2 миллиона населения, куда-то добираться очень тяжело. А тут вон 2 шага. Там. Все близко, все круто, все классно. Люди позитивные. Так, карацей, вось гэта мы, і вось гэтыя відосы вандруемся, вандроўкі. Гэта вось мы па гарадах катаемся. Мы ездзілі в Пінск Ковры, наступны будзе Маладзечна, вось будзе выпуск тут на Ютубе. Я понял, хорошо, спасибо. Мы трапілі ў бар, у Бермуд. Да, барменка, Юлечка, так хацела, каб хтосьці зняўся, што прапанавала яму бясплатнае, усім прапановала бясплатнае піва. Кліента-арыентаванае. Кліента-арыентаванае, реально. Супер классное место, интерьер, просто вайб.
Give me more fast food, give me more fast food, give me more fast food. Yeah. Як назва месца? Мы не ведаем, куда прийшли. Кафе а-ля Мацеля. Мы прыйшлі ў аля Мацэлю. Яны зачыняюцца праз 1 хвіліну, але яны сказалі, што могуць прыгатаваць яшчэ пакушаць. Яны лепшыя. Таму прыходзіце, яны побач з вакзалам яшчэ. Що думаєш? Про что? Про молодежную? Или про бар? Ну, молодежная клёво. Про паркур я рассказываю уже, паркура я не побачив, на жаль. Не, был паркур трохи, Катя паркурила, але гэта на камеру не трапила. А ось про бар Бермуд я хотел трохи высказаться. Крупным планом треба показать дискотелек. Обов'язково. Кожная 10-я у подарунок. Бачили? Кожные выходные у молодежного. Шукайте нас тут. Спочатку за пиццей, потом за фалафелем и шаурмой, ребята. Тут очень тянется сыр, так классично тянущийся сыр. Это очень вайбово. Ты первый раз тут? Да. Ось, она первый раз тут. Лена заценила, молодечно. Ну, супер добре. Больше за все мне сподобалося, что у той кафешці супер кліпи ніякі, реально. Ну, типу, кліпи добрі, атмосфера крутая, Да, там атмосфера. штори, бицем би ти дома знаходишся просто. Мене знімають про шаурму. Ось це кадр. Вау! Да, зараз нечто у нас, у нас своя вечеринка. Удалося нам сьогодні поглядіти все молодежне, що ти хотіла показати, і в принципі, як ти лічиш, пройшла наша вандровка? Я думаю, усё было файна. Мы нават паглядзелі больш, чым маглі. Нават, напрыклад, секонд я не чакала. Доўга шпацыр па бульвару я не чакала. Таму, мне здаецца, для маладзечна гэта было насычана. Мне насамрэч даволі сумна, што мы з'язджаем так рано, таму што я б яшчэ спакойна зараз пайшла па барах тусавацца з хлапцамі местнымі. Але реально, ну, типу, гэта такая была эксперыментальная вандроўка, тому што ў мінулыя разы мы заставаліся реально на ноч, яшчэ тут тусаваліся, і зараз гэтага сапраўды не хапае быць. Вось недастаткова яшчэ, типу, такой часткі. Але сёння быў супер насычаны дзень, і 12 гадзін челлендж маладзечна прайшоў просто супер. Маладзечна добрый варыянт на выходны з'ездзіць на один дзень, калі ты не хочаш заставацца тусавацца і нешта такое, бо тут есть што паглядзець, прыемны горад, прыемны парк, ёсць дзе паесці добра, людзі прыемныя і ўвогуле добрае месца, каб прыехаць з Мінску на дзенёк пагуляць. Было б супер класна, калі б было добрае надвор'е, тому што сёння мне было супер холодна, але класны парк, асабліва летам там будзе прыемна, я ўпэўнена. З мінусаў я б яшчэ жадала схадзіць на нейкую тусоўку, і яшчэ я б жадала праз гадзіну 20, так, праз гадзіну 18 не ехаць у цягніку на Мінск, а пайсці з Уладзем паліць свечы. Вось таму, што мы прыехалі ў цудоўны дзень перад Пасхай, вось, і так, а 23-й пачынаецца мерапрыемства, і ўсю ноч яны будуць тут хадзіць, спяваць без нас. Калі мы выйшлі з цягніку, на вакзале у мне такое было адчуванне дзіўнае, быццам бы я тут ужо быў. Але я не памятаю. Але я дакладна ведаю, што не быў. І ўвесь гэты час, усе гэтыя 12 гадзін челлендж, мяне не адпускае думка, быццам бы я прыехаў дамоў. Людзі вельмі утульныя. Усе месцы, якія мы паглядзелі, куды завіталі, яны ўсе такія утульныя, нейкія, вельмі па-дамашняму зробленыя. Горад Лімба, куды хочацца вярнуцца і хадзіць па тым жа і тым же самым месцам просто, типу, некалькі разоў. Таму прыязджайце ў маладзечна абавязкова, каб патусіць, пашпацыраваць. Карацей, сачыце за нашымі пастамі ў інстаграме, там будзе гайд па маладзечна. І глядзіце мерапрыемствы. У Мінск. Let's go! Let's go! А чым едем? И может быть однажды расцветет и твой бикини-ботом.
я больше не играю в прятки. Широкая душа, толстый текстиль, любой мой текстиль. Прости, не ищи меня, мимо проносятся города. Ловлю мечты, увидимся, номер знаешь, набери. Все, что было вчера, оставил позади. Совершаю ошибки, совершенство миф. Есть куда расти с любовью, Садовая улица. Человек в середине, мы дарим чувства. Но все как на витрине, не доставай телефон, не фотографируй. Вокруг это камера, мы в фильме, другой калибр. Но все так же наивен, день ночи, знаю, небо ливень. Все придет, believe me.